Сяргей Грахоўскі. Відаць, пракляўшы горкі лёс, спалоханы і вінаваты, галодны незнаёмы пёс да нашае прыбіўся хаты. Ён не брахаў, не скавытаў і не віляў хвастом лісліва, а так глядзеў, нібы вітаў, і быў, здавалася, шчаслівы. Ну, як цябе, прыблуда, зваць? Барбос, Трызор ці, можа, Лыска? Чаму ж не хочаш адказаць ні брэхам, ні вясёлым віскам? Нібыта цьмяныя агні трывожна пазіраюць вочы. Здаецца, папрасіць ён хоча: пытай, ды толькі не гані. Жыві сабе, не галадай, і мне ж часамі было туга. Дзеля знаёмства лапу дай, сябрамі будзем, балацуга. Са мною разам ён пабег па хмызняках, па снежным полі, то абганяў, то нюхаў снег і не зблудзіў ужо ніколі. Такі свайго не падвядзе, чужы такога не прынадзіць. Не кіне ён свайго ў бядзе і не набрэша, і не здрадзіць. Ну што ты, таптунок? Як ты там? Сябрук мой, сябрук?